Паважаныя пасажыры, тралейбус накіроўваецца па маршруце. Нумар 5Г. Крышталь, вакзал. Наступны прыпынак. Завод хімічных вырабаў. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод хімічных вырабаў. Наступны прыпынак. Завод сантэхнарыхтовак. Наступны прыпынак. Завод сантэхнарыхтовак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Завод сантэхнарыхтовак. Наступны прыпынак. Першая школа. Наступны прыпынак. Першая школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Першая школа. Наступны прыпынак. Вуліца 9 мая. Наступны прыпынак. Вуліца 9 мая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца 9 мая. Наступны прыпынак. 35 мікрараён. Прыпынак. Наступны прыпынак. 35 мікрараён. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. 35 мікрараён. Наступны прыпынак. Вуліца Ленінградская. Наступны прыпынак. Вуліца Ленінградская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Тралейбус накіроўваецца да прыпынку. Вакзал. Прыпынак. Вуліца Ленінградская. Наступны прыпынак. Другая школа. Наступны прыпынак. Другая школа. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Другая школа. Наступны прыпынак. Вуліца Міжнародная. Наступны прыпынак. Вуліца Міжнародная. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Міжнародная. Наступны прыпынак. Мясакамбінат. Наступны прыпынак. Мясакамбінат. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Мясакамбінат. Наступны прыпынак. Вуліца Лугавая. Наступны прыпынак. Вуліца Лугавая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Тралейбус накіроўваецца да прыпынку. Вакзал. Прыпынак. Вуліца Лугавая. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Інстытут Гомельпраект. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Прадпрыемства Станка Гомель. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Наступны прыпынак. Вуліца Сялянская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Сялянская. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Наступны прыпынак. Вуліца Карповіча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Прыпынак. Вуліца Карповіча. Наступны прыпынак. Вакзал. Канцавы. Наступны прыпынак. Вакзал. Канцавы. Калі ласка, пакіньце салон тралейбуса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, своечасова рыхтуйцеся да выхаду. Падчас руху трымайцеся за поручні. Канцавы. Прыпынак. Вакзал. Калі ласка, пакіньце салон тралейбуса.